Усе службы паўночнага рэгіёну гатовы да веснавой паводкі і пажаранебяспечнага сезона. Надзённыя пытанні бяспекі насельніцтва абмеркавалі на пасяджэнні абласной камісіі па надзвычайных сітуацыях пры Віцебскім аблвыканкаме. Паводле папярэдніх ацэнак сіноптыкаў, вясновае разводдзе сёлета чакаецца невысокім, а максімальныя ўзроўні вады прагназуюцца ніжэй за сярэднія шматгадовыя значэнні. Тым не менш, вясновая паводка – перыяд небяспечны. Летась у Віцебскай вобласці былі зафіксаваны падтапленні ў некалькіх раёнах. Дзякуючы аператыўнай рабоце службаў сур'ёзных наступстваў удалося пазбегнуць. Сёлета ратаўнікі сумесна з іншымі службамі падрыхтоўку да паводкі пачалі загадзя. Правялі неабходныя работы, рамонт гідратэхнічных збудаванняў, а таксама створаны аварыйныя брыгады, якія будуць кругласутачна маніторыць сітуацыю. Видим проблему в другом. На всей территории республики относительно сухо уже по республике зарегистрировано более 700 выжиганий сухой растительности, из них 56 лесных пожаров. На нашей территории области уже зафиксировано 3 в Аршанском и Бешенковичском районах. 1 человек погибший, 5 травмированных из-за выжигания сухой растительности, порядка 31 строения уже потеряно, 28 повреждено. Поэтому в преддверии таких погодных условиях предупреждаем граждан о правилах выжигания сухой растительности, сжигания мусора, а также об ответственности. И в этом направлении соответствующие субъекты профилактики будут активно работать. Улічваючы пацяпленне, яшчэ адно актуальнае пытанне для ратаўнікоў – купальны сезон, які можа распачацца раней звычайнага. Каб адпачынак жыхароў рэгіёна быў бяспечным і камфортным, спецыялістам неабходна будзе ачысціць вадаёмы і прывесці пляжы ў адпаведнасць з патрабаваннямі бяспекі. Дарэчы, рэйды па месцах масавага адпачынку будуць рэгулярнымі.